Вельмі знаёмая карціна, правда? Гартаеш сабе стужку на вінці сацыяльных сетак, знаходзіш нешта цікавае, клікаеш, і раптам перад табой паўстае выбар. І вось яна, класічная дылема нашага часу. Плаціць грашыма ці сваімі данымі. Мы робім гэты выбар амаль кожны дзень, каб проста атрымаць тое, што нам трэба, тое, што схавана за гэтай бравай. І тут узнікае пытанне, што ж там такога каштоўнага? Нейкае эксклюзыўнае даследаванне? А можа, проста папулярны забаўляльны сайт? А вось адказ, шчыра кажучы, здзіўляе. Гэта глыбокі біблейскі каментарый на французскім блогу. Уяўляеце? І вось менавіта гэты кантраст, старажытная мудрасць за сучасным кукі-банерам і стаў адпраўной кропкай для нашага сённяшняга разбору. Давайте паспрабуем разабрацца, як гэты старажытны тэкст можа дапамагчы нам зразумець сённяшнія праблемы. Як будаваць супольнасці, як знаходзіць агульны сэнс. І першы прыклад, які мы разглядзім, гэта гісторыя ранняй хрысціянскай супольнасці. Ведаеце, яе можна разглядаць як такі сабе, стартап, які, як і любы стартап, суткнуўся з цалкам чаканымі праблемамі росту. Ну што ж, давайте паглыбімся. Дык вось, у чым была праблема? У поспеху. Супольнасць пачала вельмі хутка расці, і гэта, як ні дзіўна, прывяло да канфліктаў і несправядлівасці. Атрымліваецца, тое, што павінна было іх умацаць, ледзь не разбурыла всё знутры. І што ж яны зрабілі? Рашэнне было вельмі прагматычным, складалася з 3 крокаў. І яно паказвае, што нават тады інавацыі былі ключом да выратавання місіі. Па сутнасці, гэта ж гатовы кейс па крызіс-менеджменту, як расці, але не страціць сябе і сваю галаўную мэту. Але ж добрыя працэсы – гэта яшчэ не ўсё, правда? Любая моцная супольнасць, любая арганізацыя павінна мець трывалы падмурак. І вось наш наступны прыклад якраз пра гэта. Пра метафарычны, але вельмі важны падмурак. Каб рухацца далей, давайте разбярэмся з адной важнай метафарай. Нарожны камень. Што гэта такое? Гэта той самы галоўны камень у падмурку, на якім, па сутнасці, трымаецца вся канструкцыя. І вось для тых, хто гэты падмурак прымае, ён становіцца крыніцай сілы, асновай усяго. Але што цікава, для тых, хто гэты падмурак адкідае, той самы камень становіцца перашкодай, каменем спатыкнення. І вось тут ключавы момант. Усё залежыць ад асабістага выбара кожнага. І тут метафара ідзе яшчэ далей. Людзі, якія аб'ядналіся вакол гэтага нарожнага каменя, самі становяцца будаўнічым матэрыялам. Не проста пасыўнымі членамі, а жывымі камянямі. Разумееце? Супольнасць – гэта ўжо не проста нейкая структура, а жывы арганізм, які пабудаваны на агульным падмурку, на агульных каштоўнасцях. Добра, з падмуркам разабраліся. Але што адбываецца, калі гэты будынак, гэтая супольнасць трапляе ў шторм? Наш апошні прыклад якраз пра такі момент. Момент глыбокага крызісу і страху. Толькі уявіце сабе стан вучняў. Поўная разгубленасць, трывога, усе іх надзеі і чаканні проста разройны. Яны апыніліся ў тупіку, у абсалютнай невызначанасці. І якім быў адказ на гэты страх? Не, гэта быў не план дзеянняў і не нейкая тактыка. Гэта была дэкларацыя сэнсу ідэнтычнасці. Яна прапанавала заўсім іншы шлях. І гэта, напраўна, галоўны урок. У часы крызісу сапраўднае лідарства дае не столькі інструкцыі, колькі кірунок і сэнс. Ну што ж, давайте падводзіць вынікі. І для гэтага вернемся да самага пачатку, да тэмы выбару. Але цяпер паглядзім на яе крыху глыбей, чым проста на згоду скукі. І вось мы зноў вяртаемся да таго самага выбару, з якога пачалі. Але цяпер зразумела, што гаворка ідзе не проста пра кукі ці грошы. Усе гэтыя гісторыі пра тое, як справіцца з крызісам росту, як знайсці агульны падмурак, як весці за сабой у цёмныя часы. Усё гэта, па сутнасці, пра адно. Кожны дзень мы робім выбар. Ён можа быць такім жа, як у інтэрнэце, хуткім, павярхоўным, чыста функцыянальным. Але ж ёсць і іншыя рашэння, фундаментальныя. Гэта і ёсць тыя самыя жывыя каменні, з якіх кожны будуе сваё жыццё і сваю супольнасць.
Таму, магчыма, галоўнае пытанне не ў тым, чым плаціць за доступ да інфармацыі, а ў тым, на чым мы самі стаім. Які наш асабісты нарожны камень і што мы будуем разам з іншымі.